Высокая. Ага, а ў мяне абы што, а не вежа. Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Глядзіце, колькі я малюнкаў намаляваў. Рознакаляровыя, прыгожа, праўда? І ў мяне было прыгожа, каб было столькі фламастараў, а так усяго тры, і два з іх даўно высахлі. Ой, шкада. А ведаеш што? А бяры мае. Праўда? Ага, мы ж сябры. Ну, о, вось дзякуй табе, але зараз у мяне няма настрою маляваць. Я б у кубікі пагуляў, вежу пабудаваў. А тады чаму ты не будуеш? А ты што, не бачыш, колькі ў мяне кубікаў? Колькі? Адзін, два, тры, чатыры, пяць. Усяго толькі пяць. Так, хіба атрымаецца з іх вежы? Не, не атрымаецца. А вазьмі мае кубікі тады. Здорава, з вялікім задавальненнем. Вось гэтую кучку. Добра? Добра, бяры. Ой, зараз я такую вежу пабудую, самую лепшую ў свеце. Ой, толькі я забыўся аднаму сябру патэлефанаваць. Я зараз. Добры вечар, сябры мае. Ой, Федька, прывітанне! А глядзіце, якую я вежу пабудаваў з тых кубікаў, што вы мне падаравалі. Цудоўная ты малайчына, Буслік, але яна магла быць значна вышэйшая. Кубікаў у наборы было многа. А я з Цёмам імі падзяліўся. А ягоныя куды падзеліся? Я яму такі ж набор падарыла. Не ведаю. Якія цудоўныя рознакаляровыя малюнкі. Гэта мае. Я іх маляваў вашымі фламастарамі, што вы мне падаравалі. А гэта чый? А гэта Цёмы. Дзіўна, наборы фламастараў у вас таксама былі аднолькавыя. Усё, патэлефанаваў. О, добры вечар, феечка. Прывітанне, Цёма. Вы так своечасова з'явіліся. Зараз дапаможаце мне найлепшую ў свеце вежу будаваць. О, не зразумеў. А куды кубікі зноў падзеліся, а? Ужо тыя, што я табе даў. Так, прызнавайся, Буслік, табе стала шкада, і ты іх забраў іх. Ды не, я не чапаў. Я ж сам дазволіў іх узяць і не перадумаў. Тады хто гэта быў? Вы, феечка? Невядома, я ніколі нічога без дазволу не бяру. Ты што ж гэта такое? Куды знікаюць усе кубікі і фламастары? Нібы з'ядае іх хтосьці. А можа, Што? Што? у нас страшэнны ненажэрны з'явіўся кубіка і фламастараед? Ой, а такія што, бываюць? Значыць, бываюць, калі ўсё знікае. Дзе ён? Давайце шукаць, бо ўсё паглытае. Вы ў камодзе пашукайце, а я пад сталом. Цёма, чакай. Што? А табе не здаецца дзіўным, што ў Бусліка нічога не знікла, толькі ў цябе. Так, мае ўсе на месцы былі, пакуль я іх табе не аддаў. Ну, сапраўды, гэта вельмі падазрона. Напэўна, кубікі і фламастары проста робяцца смачнейшымі, калі да мяне ў лапы трапляюць. Та, з чаго гэта? А ў мяне што, не смачныя? Ну, загадка. А я думаю, ніякай загадкі. Тады чаму так адбываецца? Думаю, ніхто нічога не есць, а ўсё залежыць ад гаспадара. Вы пра што, феечка? Вось давайце спачатку. Давайце. Я падарыла вам аднолькавыя наборы фламастараў і кубікаў, так? Так. І праз некаторы час у Бусліка ўсё цэлае, а ў Цёмы пачынаюць яны знікаць. Так. Так. А ўсё таму, што Буслік добры гаспадар і калі пагуляе ўсе цацкі, забірае. Ну так, вы самі нас гэтаму вучылі. Кубікі ў скрыню, а фламастары закрыць каўпачкамі, каб не высохлі, і таксама у футлярчык. Правільна, і нічога ніколі не губляецца. А ты, Цёма? Ну, што я? А ты заўсёды выконваеш гэтыя правілы? Ну, не заўсёды, вядома. Ну, можа, адзін ці два разы. І кубікі не збіраў, Не, і фламастары не закрываў. не. О. Ну, тады не дзіва, што ўсё пагублялася ці сапсавалася. А тады дзе яны ўсе, а? Дзе тыя, што Буслік мне даў? А ты пашукай. Дзе? Ну, пад сталом. Наўрад ці яны там. Але калі вы настойваеце, я пагляджу. Ну, паглядзі, паглядзі. Ой! Хто там? Кубікаед? Не, але там столькі кубікаў, фламастэраў. Ой, і адкуль яны там узяліся? Проста нехта не сочыць за сваімі рэчамі. Праўда, дзяўчынкі і хлопчыкі? Значыць, ніякага кубікаеду няма? Няма. Ох, як добра! А я ўжо пачаў баяцца. Цёма, мы табе дапаможам усё сабраць. Толькі абяцай, што будзеш уважлівым да сваіх рэчаў. Абяцаю. Ну што, за працу? Га. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, мультфільм паглядзіце. Ой, Так. ой. Ой. Уяўляеце, сябры, усе кубікі і фламастэры знайшліся. Ага, мы дружна працавалі, каб дапамагчы Цёму. А зараз гэтак жа дружна мы будзем рыхтавацца да адпачынку і класціся спаць. Да пабачэння, сябры. Усім добрай ночы. І чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.